Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Пакуль я чекаю канца першага раунда плей-офф, дзеля таго, каб прадставіць вам больш поўны агляд гэтага этапа постсезоння NBA, рубрика «Автоп месяца» спяшаецца запоўніць для вас гэтае вымушанае зацішша на канале афіцыйным топам навін і падзей Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі за красавік 2024 года. Ну што, пагналі! А пачнем мы з баскетбола жаночага. На сёлетнім драфце WNBA, жаночай лігі NBA, клуб Indiana Fever пад першым нумарам выбраў ужо легенду студэнцкага баскетбола Кейтлін Кларк. Кейтлін – феерычная гульчыня, якая паказала сябе яшчэ падчас гульняў за школу, а за свае выступы ў NCAA студэнцкай лізе атрымала вялізныя рэспекты ад шматлікіх зорак баскетбола, напрыклад, ад Мэджыка Джонсона і Леброна Джеймса, а таксама ад вялікага баскетбольнага заўзятара Барака Абамы. За час сваёй кар'еры Кларк пабіла шмат рэкордаў, галоўным з якіх зрабіўся рэкорд па ачках, набраных за кар'еру ў NCAA сярод жанчын і мужчын, які быў пастаўлены легендарным Пітам Маравічам і трымаўся ажно з 1970 года. Caitlin Clark becomes the all-time leading scorer in major college basketball history. Passing Pistol Pete Maravich is with Caitlin Clark. У сваім апошнім студэнцкім сезоне Кейтлін накідала больш трохачковых, чым лідар NBA Стэф Кары, а яе паказчык эфектыўнасці быў амаль на 14 пунктаў вышэйшы за паказчык Ніколы Йокіча ў сезоне 23-24, калі ён пабіў амаль паўвекавы рэкорд Вілта Чэмберлена. І вось пры ўсім пры гэтым, па кантракты з Індыанай, Кейтлін за першыя 4 гады ў WNBA заробіць $338 000. Для параўнання, першы нумар драфта NBA Віктор Вембаньяма атрымаў ад Спёрс кантракт на $55 200 000 за 4 гады. І гэта без бонусаў. Так, я разумею, што папулярнасць, а з ёй і прыбытковасць WNBA і NBA вельмі розныя. Але ж нават маскот Денвер Нагетс Рокі атрымоўвае $625 000 за год. Вось так. Бізнес і грошы, на жаль, перамагаюць раўнапраўе. Плей-офф NBA – час неспадзяванак. Яны бываюць прыемныя і не вельмі. А вось галоўнага трэнера Міннесоты Тімбервулфс Крыса Фінча у адзін дзень напаткалі адразу абедзве. Пра прыемную я вам распавяду больш падрабязна ў выпуску, які будзе прысвечаны першаму раунду плей-офф, а вось непрыемную адкрыю зараз. Напрыканцы 4-го матчу супраць Фінікс Санс трэнер Фінч атрымаў траўму. Пасля таго, як у яго ўрэзаўся Майк Конлі, гулец ягонай жа каманды, Крыс Фінч вымушаны быў пакінуць пляцоўку. Прычым зрабіць ён гэта здолеў толькі з дапамогай іншых чальцоў трэнерскага штабу Міннесоты. Ужо вядома, што ў трэнера выяўлены разрыў падкаленнага сухажылля, і ён вымушаны будзе перанесці аперацыю і прапусціць як мінімум адзін матч сваёй каманды. А можа і болей. Губляць гульцоў у плей-офф – вялікая праблема. Што ўжо тады казаць пра страту трэнера? Ад сябе магу толькі пажадаць Крысу Фінчу як мага больш хуткага выздараўлення і вяртання на броўку пляцоўкі NBA.
Па стане на канец красавіка нам ужо вядомыя некалькі атрымальнікаў галоўных індывідуальных узнагарод рэгулярнага сезона. Так, Стэфен Кары названы найлепшым гульцом у клатчы. Ягоныя Warriors правялі ў гэтым сезоне больш за ўсіх напружаных і блізкіх па ліку канцовак – 48. І ў іх Стэф набраў найбольшую ў лізе колькасць ачкоў – 189. Найлепшым запасным гульцом лігі быў абраны цэнтравы Мінесоты Наз Рид. 24-гадовы гулец правёў 81 матч, у якіх набіраў у сярэднім 13,5 ачкоў і 5 падбораў. Асабіста я быў за гульца Сакрамента Кінгс Маліка Монка, якога Рид усё ж такі крыху абагнаў у галасаванні. Але ўсяго на 2 першых месцы. Узнагароду найбольш прагрэсуючага гульца атрымаў філадельфіец Тайрыз Максі. У гэтым сезоне ён выдаў рэкордныя для сябе сярэднія паказчыкі па ачках 25,9 за гульню, падборах 3,7, асістах 6,2, перахопах 1 і дакладных трохачковых кідках за сезон 212. А таксама упершыню быў абраны для ўдзела ў гульні ўсіх зорак NBA. Марк Дейгналд з Аклахомы быў прызнаны трэнерам года. Яно і не дзіўна. Трэнер прывёў каманду да першага месца ў заходняй канферэнцыі з розніцай перамог і параз 57-25. І гэта пры тым, што сярэдні ўзрост каманды складае ўсяго 24 гады. Ды і самому трэнеру ўсяго толькі 39. Карацей, дарогу маладым. Лета набліжаецца і нясе за сабой пачатак алімпійскіх гульняў у Парыжы. Вось і зборная ЗША нарэшце аб'явіла склад сваёй каманды на гэты турнір. Сказаць, што ён зорны, значыць не сказаць нічога. І ў асабістым прадстаўленні гэтыя гульцы яўна не маюць патрэбы. Проста паглядзіце. Адразу відаць, якую выдатную скаўцкую і менеджерскую працу правёў гэтым годзе Леброн Джеймс, каб сабраць Dream Team 3-0 і пад канец кар'еры пакласці ў сваю скарбонку яшчэ адзін алімпійскі медаль. Адным з найбольш пазітыўных гульцоў NBA, на мой погляд, з'яўляецца Бобан Мар'янавіч з Х'юстона. Я, дарэчы, неаднаразова сутыкаўся з інфармацыяй, што так лічуць і шматлікія гульцы лігі. Цяпер пра гэта ведаюць і заўзятары Лос-Анджелес Кліперс. У апошнім матчы рэгулярнага сезона яны мелі магчымасць атрымаць бясплатныя курыныя прысмакі, але пры ўмове, што ў канцоўцы гульні Бобан не рэалізуе апошні з 2 сваіх штрафных кідкоў. Гулец Рокетс таксама пра гэта ведаў і паглядзіце самі, што было далей. Are getting excited here. There might potentially be some free chicken on the board if he misses his second free throw. Oh man, free chicken on the board. Yeah, so that's why the fans are getting a little frothy. Oh, they're pointing to Ethan. Boban's playing with the crowd, saying, "You want chicken?" Here's your job. Oh, he gave him chicken. He's a man of the people. He's a man of the people. He did that on purpose? He did. He gave out free chicken. І на гэтым всё. З вами быў Яўген і рубрика «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуска, подписывайтеся на соцсеткі проекта пра баскетбол па-беларуску, глядзіце плей-офф NBA і хай будзе баскетбол!